Аб лёсе, які напоўнены святлом, стваральнай сілай, выпрабаваннямі і бясконцай любоўю, расказвае новы мастацкі праект, прысвечаны году беларускай жанчыны. У сенатарскай зале новага замку паказаны розныя грані жаночай сутнасці. На часовай экспазіцыі прадстаўлены прадметы з фонду гісторыка-археалагічнага музея. Жывапіс, графіка, скульптура, кераміка, мастацкае шкло, археалагічныя і гістарычныя артэфакты. Вярнуцца да сваіх каранёў дапамагае нам тэматычны раздзел старажытныя знакі жаночага лёсу. Тут прадстаўлены прадметы, якія належалі старажытным жанчынам. Гэта прылады працы, гэта упрыгожанні, бярэгі. Яны датуюцца 11-15 стагоддзям і былі знойдзены на тэрыторыі Панямонні. А рэканструкцыя навуковая і мастацкая побач дапамогуць уявіць гледачу, як выглядалі ў старажытнасці жанчыны на нашай тэрыторыі і якім чынам насілі ўпрыгожанні. Наступная частка падкрэслівае жаночае імкненне да прыгажосці. Глыбіннасць, сыходзячы каранямі ў далёкае мінулае пошук унутранай і знешняй гармоніі. Прыгажосць дазваляе жанчыне без слоў трансліраваць свету сваю каштоўнасць, статус і настрой. На экспазіцыі можна палюбавацца вытанчанымі вобразамі гродзенскіх модніц на фотакартках 19-20 стагоддзя, а таксама кожная з наведвальніц можа ўбачыць сваё адлюстраванне ў антыкварных люстэрках. Жаночую энергію, якая напаўняе святлом і гармоніяй усё навакол, можна адчуць праз творы з раздзелаў «Натхняльніца» і «Муза». Таксама хацелася б адзначыць ту сілу і энергію, якой надзяляе жанчыну мацярынства. І асобны блок прызначаны менавіта мацярынству. Сіла мацярынства называецца і праз розныя мастацкія творы, жывапісныя, графічныя, скульптуру, нават мастацкае шкло. Паказаны розныя вобразы, якія сімвалізуюць мацярынства, ад сакральнага вобраза Маці Божай з дзіцем да вобраза гранаты, які сімвалізуе жыватворны пачатак мацярынскі. І побач, сімвалічна побач з мацярынствам стаіць частка нашай экспазіцыі, якая называецца «Маць-зямля». Зямля, як і жанчына, яе прызначэнне нараджаць, гадаваць і ахоўваць. Асобнае месца займае частка, нязломленая духам. Падчас Вялікай Айчыннай вайны беларускія жанчыны нароўні з мужчынамі пераносілі ўсе жахі ваеннага часу, увасобіўшы ў сабе ахвярнасць і незгінальную сілу. Яны асвойвалі мужчынскія ваенныя прафесіі, выцягвалі параненых з поля бою, выконвалі вялізны аб'ём небяспечнай працы ў партызанскіх атрадах і падполлі, замянялі мужчын на заводах і палях. Апошняя частка быць першай аб прафесійнай рэалізацыі беларусак. Жанчыны з савецкіх плакатаў, калі было вельмі складана, таму што была разбураная гаспадарка, але патрэбна было сабрацца так уж, не гледзячы на тую разруху, можа быць, недахоп нейкіх рэчаў, але на савецкіх плакатах мы бачым такіх савецкіх, бадзёрых, упэўненых жанчын наперад, рэчы нашых Алены Валчэцкай, алімпійскай чэмпіёнкі. Таксама ўпершыню на выставе экспануецца ікона Наталі Ганчаровай, вядомай рускай авангардысткі. Увогуле, выстава штрыхі да яе партрэту, створаная супрацоўнікамі гісторыка-археалагічнага музею, атрымалася разнапланавай і нетрывіяльнай. Гэта смелы позірк на беларускую жанчыну, якая змяняе свет вакол сябе.